Дарагія сябры, вы калі-небудзь задумывались над тым, чаму мы жывем дрэнна? Чаму у нас нізкія заробкі, чаму у нас дрэнныя дарогі, дрэнная якасць медыцыны і адукацыі? Все просто таму, што мы не ў стане ўплываць на працэс прыняцця рашэнняў, бо нашы галасы на выбарах ніхто не лічыць. Я заклікаю вас не быць абыякавымі і далучацца і вылучацца ў склад участковых выбарчых камісій, далучацца да незалежнага назірання. Пакуль вы не там, больш за 67 тысяч лаяльных да ўлады грамадзян крадуць у нас з вами нашу будучыню. Далучыцца да незалежнага назірання, а таксама вылучыцца ў склад участковых выбарчых камісій можна ад беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі грамады праз сайт bsdp.org. Долучайтесь на сайте, заполняйте Google форму.